Галоўны беларускі метал-гурт вяртаецца на сцэну. Ужо здагадаліся, пра каго гаворка? Жыве хэві-метал і вітанне вам ад Godstower. Хто ў нас імя намінальнае і увасабленне беларускага металу? Які гурт з Гомля яшчэ ў пачатку 90-х змог заявіць пра сябе на еўрапейскім і СНД-шным узроўні, прычым выкарыстоўваючы беларускі каларыт у сваім прыфалькоўным дум-метале. Ну, іх гітара, напрыклад, гучала як дуда. Металісты Godstower вяртаюцца на сцэну. На мяжы мая і чэрвеня яны дадуць 3 канцэрты у Вільні, Варшаве і нечакана ў Беластоку. Нам вельмі важна сустрэцца з людзьмі, якія дагэтуль нас падтрымліваюць, не забылі на існаванне Godstower, раздзяляюць нашыя каштоўнасці. Той жа склад, які звычайны ўжо для гэтага напрамку. Гэта перкусіяніст Хорса Константин Змеевский, астатнія ўсе з Godstower, і тая ж адсутнасць клавішніка па хатніх сямейных прычынах. Падабаецца моя праца, прыходзь у аўтарскі тэлеграм-канал, там поўны відос з ножыкам, і калі жадаеш падтрымаць донатам, то ў апісанні ёсць спасылка на Buy Me Coffee. На ўсіх шоу ветэранам беларускага металу складзе кампанію панк-гурт Всё Crazy. А вось другі супортар у кожным горадзе будзе розны. У Вільнюсе Кашлаты Вог, у Варшаве Торн, а у Беластоку Радвалот.